Блин, с 3 числа знакомы, да? Это уже скоро 2 месяца будет. Но такое ощущение, что уже гораздо больше. А как познакомились, помнишь? Ну, конечно. Я сразу подумала, что это кто-то из... Прокуратуры. Следить непонятно, пришел. кто приперся ко мне в суд, и что это за цирк такой. А потом уже поняла. Мама сказала, что вы... Свои. Помогаете, да. И объяснила, что вы единственный информационный источник для всех, кто близких, это были... Так еще хорошо, что получилось вам в суд еду передать. Вот что хорошо. Угу. Потому что вон там, где Слава сидел, там только воду и то. Да, это я тоже хорошо помню. Нельзя не давать народу высказать свое мнение. Это что это за постановка дела такая в государстве в центре Европы? Колись звичайним чоловіком з вулиці, якого гэты праблемы таксама турбавалі, але не так глибоко. А потым было затрыманне дакладна майго сябра, хлопчыка, з якім я вучуся. Яму прысудзілі штраф, і мы вырашылі дапамагчы яму яго аплаціць. Мы пачалі збіраць грошы дакладна ва універсітэты, потым пачалася з'яўляцца інфармацыя з маім нумарам тэлефона ў сацыяльных сетках, там рэпаставалі і гэтак далей. І пачалі тэлефанаваць людзі, не звязаныя з універсітэтам, проста тыя, хто пабачыў гэта. І пачалі тэлефанаваць, пад'язджаць, ці мы дзесьці ў горадзе сустракаліся, ці неяк яшчэ. І мы за 3 дні сабралі дзесьці каля 3 мільёнаў. І потым мы даведаліся, што штраф аплачвае праваахоўны цэнтр «Вясна», и гэтыя грошы у нас засталіся нетурбаваныя. Падтрымка заключалася ў тым, што мы набывалі сродкі асабістай гігіены, нейкія там мінімальныя рэчы, бялізну тую ж, кніжкі, сокі, напоі, ваду, і камплектавалі гэтыя перадачкі, і бацькам, якія прыходзілі, альбо самі адносілі на затрыманым. А таксама гэта была, скажем так, інфармацыйная дапамога бацькам, раздаваліся такія невялічкія ўлёткі, скаргаў, прыклады напісання, а таксама кантакту там «Вясны», «Салідарнасці», Хейскага камітэту і наши. Мы зрабілі першыя перадачы, а 3-го нам прывезлі 100 новых чалавек. Потым 6-го 142, і у нас атрымалася вельмі шмат людзей. Мы не разлічвалі на гэта зусім, бо, здаецца, лета, адпачынак. А калі ўжо ўзяліся, мы вырашылі ўсё ж такі сур'ёзна ставіцца да гэтага пытання, і мы сказалі, пакуль апошні чалавек не выйдзе за кратаў, мы адсюль таксама не уйдзем. Не передавайте записки, не передавайте ежу. Это великая просьба от нас, наш выполнит свою деятельность. У нас таксама потым ужо з'явіліся артыкулы і на Харці, і на нашай Ніве з той інфармацыяй, што якраз такі мы займаемся вось гэтым. Калі вы жадаеце дапамагчы, вы можаце патэлефанаваць і дапамагчы нам. Было шмат кіроўцаў, якія вельмі дапамагалі нам з машынамі. Яны забіралі нас каля гіпермаркетаў, дапамагалі нам закупляцца.
Таму кожны дзень было дзесьці па 150-200 кілаграмаў вады. Вось, зразумела, што 2 дзеўчынкі, 3 гэта таскаць, гэта вельмі складана. Мы кінулі кліч, вось, і потым з'яўляліся з кожным днём усё больш і больш людзей. Яны нам дапамагалі, яны нас адвозілі, яны прывозілі, яны ўвечары дапамагалі рэчы развозіць па хатам, бо спачатку усе рэчы, якія заставаліся, яны складаліся ў нас у хаце. Потым нам пашанцавала, і мы дакладна каля Крэсціна снялі маленькую прытулак нейкі ў хаце, у бабулькі. Вось, яна нам вельмі гэтым дапамагла, бо мы прыехалі, выгрузілі, перадалі. Гэта была настолькі ўзаемадапамога, што нават дагэтуль кантактуешся з тымі бацькамі, з тэлефануешся, альбо спісваешся, там нават сустракаешся, засталося некалькі знаёмстваў, якія дагэтуль падтрымліваюцца. Кстати, вот еще, да, одна деталь такая вот интересная, когда нас в ЦИП перевели. Еще на Крестина. Нет, да, на Крестина, когда нас перевели, выдали, наверное, не знаю, может быть, это подразумевалась суточная норма, этот кусочек хозяйственного мыла, и к нему прилагался еще, наверное, сантиметров 30-40 кусок туалетной бумаги. Это вам на день или на 15 суток? А никто Я не знаю, говорил? никто не говорил. Нам их выдали в тот момент, когда нас... Пользовался им? Нет, Я, естественно, не пользовался, но сам факт. Сувенир? Да, это в качестве уже сувенира осталось. Мы не думали, што гэта насамрэч настолькі буйна разаўецца, разрасцецца. Гэта было нечакана, што вось я ўзімку валантарыла, і параўнаць тое, што было ўзімку, тое, што было ўлетку, калі проста людзі такім вось натоўпам, наколькі бацькі змяніліся, светапогляд, наколькі, гэта нечакана была такая хваля салідарнасці. І як заўсёды кажуць, а вы да каго сваіх прыйшлі? А у нас тут усе сваіх, прычым самі бацькі адказвалі. Гэта было прыемна. Знайшла новых сяброў, я знайшла людзей, якія да жыцця адносяцца так же, як і я. Той месяц, які мы правялі ля сцен турмы, ён, канешне, мне паказаў тое, што трэба адносіцца да людзей так, як ты жадаеш, каб яны адносіліся да цябе.